Кожны чалавек падобны на раку. Улетку яна можа перасохнуць, зімой пакрыцца тоўстай коркай лёду, але ж там пад ільдом па-ранейшаму цячэ вада, і рака заўсёды застаецца ракой. Кожная рэчка мае сваю гісторыю, сваю легенду. Даўно гэта было. Жыла ў гэтых мясцінах прыгожая дзяўчына-сірата, і звалі яе Ведрыца. Любілі Ведрыцу ўсе сяляне, якія жылі ля панскага палаца. Аднойчы прыгажуню ўбачыў і сам пан. Захапіўся ён дзяўчынай. Стала Ведрыца працаваць у панскім палацы, ды і сама не заўважыла, як закахалася, падарыла пану сваё сэрца. Але ж не прынесла шчасця яе каханне. Нядоўга пан цешыўся з Ведрыцай, надакучыла яму дзяўчына і пакінуў багацей каханую. Нямілы ёй стаў белы свет, страціла прыгажунне жаданне жыць, радавацца сонейку, усміхацца людзям. Пайшла Ведрыца да крыніцы і кінулася ў бяздонне. Але ж раптам з крыніцы пацякла рэчка. Мясцовыя жыхары назвалі яе Ведрычу па імені загінуўшай сіраты. Стала Ведрыца рэчкай, пацякла ў бок Дняпра і на шляху да вялікай вады сустрэла яшчэ адну, такую ж, як і яна сама, падманутую дзяўчыну, рэчыцу. Разам яны дацяклі да магутнага Дняпра і звярнуліся да яго з просьбай: «Вазьмі нас, бацюхна, з сабой, дапамажы нам у горы». Днепр і ўзяў дзяўчын рэчак з сабой на поўдзень. Лаза здолела аб'яднаць водную прахалоду ды сонечную энергію. Бязважкая на від і амаль што паветраная ў карункавым пляценні, яна можа вытрымаць нагрузку нават у некалькі цэнтнераў. Але ў той жа час амаль без усялякіх намаганняў перасоўваць з месца на месца стол ці стул з лазы можа нават дзіця. Плесці з лазы праца нялёгкая і творчая. Рукі майстрыхі робяць з яе сапраўдныя цуды. Пруцікі ды галлё зноў ажываюць, пераплятаюцца ў чароўныя ўзоры. Гнуткая лаза ва ўмелых яе руках стварае непаўторныя вобразы. Рэчыцкія майстры укладваюць у іх уласнае сэрца і памяць пакаленняў, якія перадалі ім сваё бачанне прыгажосці і сакрэты рамяства. Свята-Успенскі сабор у Рэчыцы мае няпростую гісторыю. Гэтаму храму папярэднічала драўляная уваскрасянская царква. Новы будынак сабора быў пабудаваны толькі ў 19 стагоддзі. Яго свяцілі ў гонар прачыстай, прасвятой Багародзіцы. Але ж век храма аказаўся нядоўгім, усяго 62 гады. Пасля рэвалюцыі ў ім размяшчаўся дом культуры, а потым краязнаўчы музей. Але ж напрыканцы 20 стагоддзя было прынята рашэнне аднавіць сабор, а ў 2003 годзе Свята-Успенскі сабор адчыніў дзверы для вернікаў. Вадохрышча – вялікае свята праваслаўнай царквы. Гэтае свята таксама называецца богаз'яўленнем. Пасля хрышэння Гасподзь паказаў сябе свету як збавіцель і месія. Двойчы напярэдадні і ў сам дзень свята праваслаўная царква практыкуе абрад асвячэння вады на рацэ або проста ў храме. Заклікаючы Духа Святога, святар просіць, каб зайшло на ваду блаславенства Ярданава,
каб вада паслужыла асвячэнню, вызваленню ад грахоў, аздараўленню душ і целаў. Асвечаная ў гэты дзень вада, якая называецца святой, іарданскай, вадохрышанскай, лічылася найбольш здаровай і лекавай. Ёй прыпісвалі незвычайныя гаючыя ўласцівасці, верылі, што яна можа пазбавіць ад разных хваробаў, ачысціць чалавека ад біяэнергетычнага бруду, засцерагчы ў складаных жыццёвых сітуацыях. Нашы продкі казалі, што на богаз'яўленні ў ноч з 18 на 19 студзеня нябёсы адкрываюцца, і ўсё, што папросіш у малітве ў Бога, абавязкова спраўдзіцца. Чалавек, які акунаецца 19 студзеня ў ваду, змые ўсе грахі і набудзе здароўе. Каб акунуцца ў асвечаную ваду, прыязджаюць людзі ў вёску Чорная, да святой крыніцы. Мясцовыя жыхары кажуць, што вада ў ёй з-пад царквы. У даўнія часы стаяў тут храм Пакрова Прасвятой Багародзіцы. Нават войны перастаяў. Але ж калі савецкія ўлады вырашылі зрабіць у ім склад для захавання збожжа, у храм ударыла маланка, і нічога ад яго не засталося. Пасля спрабавалі пабудаваць на гэтым месцы канюшню, але і яна была разбурана. А на месцы былой царквы з'явілася крыніца. Людзі прыязджаюць сюды па здароўе, духоўнае ды фізічнае. Кажуць, прыгубіш гэтай вады ці акунешся ў купель, і стомленасці як і не было. Рэчыца, напэўна, адзін з нямногіх гарадоў, дзе яскрава сімвалізуецца тое, што ў згодзе і спакоі жывуць і праваслаўная царква, і каталіцкі касцёл. Касцёл Святой Тройцы знаходзіцца амаль што побач са Свята-Успенскім саборам. Дарэчы, першапачатковая гісторыя касцёла скончылася амаль адначасова з гісторыяй сабора. У гэтым будынку, пасля таго, як у Рэчыцу прыйшла савецкая ўлада, быў склад. І электрастанцыя, нават піўны і вітамінны бар. Але ж гістарычная справядлівасць адноўлена. Сёння ў касцёле праходзяць богаслужэнні. Ефрасіння Полацкая, нябесная заступніца зямлі беларускай. Яе дзейнасць пакінула след не толькі ў гісторыі, але і ў душы нашага народа. На схіле жыцця Ефрасіння Полацкая здзейсніла паломніцтва ў святую зямлю. Захварэўшы ў дарозе, яна памерла. Была пахавана ў Іерусалімскім манастыры святога Феадосія. Яе мошчы былі перапахаваны ў Кіева-Пячэрскай лаўры. Але ж потым палачане звярнуліся з хадайніцтвам аб перанясенні мошчаў Ефрасініі ў заснаваны ёю Спасаўскі манастыр у Полацку. Вясной 1910 года рака са святымі машчамі адправілася ў дарогу з Кіева ў Полацк. Першым горадам беларускага краю, дзе быў назначаны прыпынак экспедыцыі, стала Рэчыца. А на высокім беразе Дняпра, дзе была святыня, рэчычане ўзвялі капліцу. 4 яе апоры сімвалізуюць развіццё жыцця і думкі па спіралі.
У іх упісаны лікі 12 беларускіх асветнікаў і святых. Вянчае капліцу арэол душы Ефрасіні Полацкай, якая трымае крыж, ён накіраваны ў неба да Бога. Кажуць, што час ідзе, цячэ і ў нашых думках, а бяжыць толькі тады, калі мы пачынаем узгадваць пра яго. Але менавіта ў гэты момант ён амаль застывае. У гэтыя імгненні мы асэнсоўваем, па-новаму пражываем тое, што было. У моманты, калі роздуму пра час няма, яно ідзе нетаропка, запаволена і раптам зрываецца з месца, толькі калі мы ўзгадваем пра яго. І калі час падобны на раку, то ён абавязкова цячэ. З мінулага ў кірунку сучаснасці і будучыні. Жыццё падобна на раку. Рака павольна нясе свае воды, так і жыццё. Ідзе час незалежна ад таго, падабаецца гэта нам ці не. І рэкі зямныя ўпадаюць у рэкі нябесныя. Для ракі няма розніцы, аб чым мы думаем і чаго мы жадаем. Для яе галоўнае, што мы адчуваем. Таму кіньце свае турботы ў раку, і яна іх адолее. Проста даверце гэта вадзе.